Чарнобыльскі цынізм і жаночыя марш-кідкі. Глядзіце ў выпуску. 40 гадоў пасля катастрофы. Жыць можна, але ці бяспечна. Чарнобыльская трагедыя праз 4 дзесяцігоддзі застаецца нябачнай забойцай. Паветра нібыта ў норме, але глеба ўтойвае атруту, якая трапляе на сталы беларусаў. Чаму ўлады ігнаруюць небяспеку і кормяць людзей радыяцыйнымі прадуктамі? Вяртанне героя. Лукашенко згадаў пра забруджаныя раёны. У 2021 ён абяцаў росквіт, а потым на 5 гадоў 26 красавіка забыўся нават дарогу ў тыя бакі. І вось у 2026 дыктатар зноў выправіўся ў чарнобыльскі ваяж. Навошта спатрэбіўся гэты піяр менавіта зараз? Новае расследаванне Белпол, апетыты дыктатара на украінскія землі. Стала вядома, як рэжым ужо дзеліць шкуру незабітага мядзведзя. Лукашенко паклаў вока на украінскую дружкоўку. Яму патрэбны каалін для керамікі, якога няма ў Беларусі. Як дыктатар плануе рабаваць тэрыторыі, якія яшчэ нават не захопленыя Расіяй. І ці будуць захопленыя ўвогуле, невядома. Замест вяселляў акопы, жаночыя гульні ў вайну на Магілёўшчыне. Ім бы кахаць і ствараць сем'і, але рэжым гоніць іх у палі. Унікальны марш-кідок для дзяўчат-вайскоўцаў, стральба ва ўпор і выжыванне ў брудзе. Навошта беларусы крыхтуюць да сапраўднай бойні? Глядзіце сёння ў эфіры Нехта плюс. Ці можна жыць сёння ў раёнах забруджаных радыяцыяй ад выбуху на чарнобыльскай атамнай электрастанцыі? Пытанне не рытарычнае, бо жыць не столькі можна, колькі прыходзіцца. Многія сем'і самі вярнуліся ў гэты раёны пасля эвакуацыі і працягваюць жыць, хвалячы дыктатара за тую прыгажосць, якую ён стварыў на забруджаных землях. Враги — наша малая родина, родина наших предков. Посмотрите, в каком красивом городе мы живем. И за все это вам огромная благодарность за то внимание, которое вы уделяете нашей Брагинщине и нашим Чернобыльским районам. Короче, это мой ангел-хранитель. Кабинет. Рызыка, якая захоўваецца ў гэтых паўднёвых раёнах Беларусі нават пасля 40 гадоў, што мінулі ад аварыі ў Чарнобылі, зусім не тэарэтычная. Цэлых 70% радыеактыўных выкідаў прынеслі паветраная маса ў Беларусь пасля таго, што здаралася 26 красавіка 1986 года. Радыеактыўнае воблака накрыла поўдзень Беларусі. Зараз ужо асноўная праблема не паветра, а глеба і яда. Сёння фон у многіх месцах ужо блізкі да нормы, але гэта падманліва. Галоўная атрута цэзій 137 і стронцый 90 у зямлі. Яны трапляюць у бульбу, грыбы, ягады, малако і мяса. Перыяд паўраспаду цэзія 137 і стронцыя 90 каля 30 гадоў. Зараз, праз 40 гадоў пасля аварыі, радыяцыя знізілася прыкладна ў 2 разы, але нікуды не знікла. Каб было больш бяспечна, трэба 100-150 гадоў. Паветра быццам бы чыстае, але кожны дзень ты пакрысе ўжываеш яд. І гэта ў залежнасці ад арганізму. Можа стрэліць у кожную хвіліну, альбо праз гады. Анкалогія, праблемы са шчытападобнай залозаю, косцямі. Пацярпелі з рознымі наступствамі каля 2 мільёнаў чалавек. Тут стварылі палескі радыяцыйна-экалагічны заказнік, па сутнасці беларускую зону адчужэння, а насамрэч многія вёскі сцёрлі з мапы. Людзей масава высялялі, некаторыя тэрыторыі закрытыя дагэтуль. Лукашенко на пачатку 2000-х ездзіў у гэтай зоны спраўна. Аднойчы нават завітаў на цэлых 10 дзён. Было гэта, праўда, яшчэ ў 2004 годзе. Яго набыцца бы клопат пра людзей, што там жывуць, падаюць як ледзь не штодзённы. У 2021 годзе да сёлетняга красавіка дыктатар быў там апошні раз. Прыязджаў, напрыклад, у Брагін, дзе яго проста не бажылі. Моя школа, там был мой дом. Я помню все, как все это произошло. Я вижу теперь совсем другой город, красивый. Вот это вы должны рассказать, какой был тогда город и какой он сейчас. Так рассказываем, кричим. У вас красотища такая. Я вообще не люблю больших городов, вы это знаете, поэтому в городе не живу, в деревне. И вот смотрю на такие ухоженные городки. Мы когда-то Копость, там, где я родился, потому что я знаю каждую улицу, мы привели в порядок. Вот так, говорю, должно быть. Абяцаўшы развіваць гэтыя землі, беларускі кіраўнік потым забыўся на іх. Цэлых 5 гадоў ён не знаходзіў часу прыбыць сюды ў сумную дату. У ваенны 2022 год яго напужала бездарожжа, і ён не хацеў непакоіць людзей менавіта 26-го. Традиционно в этот день, последние годы и десятилетия, мы находились в чернобыльских зонах. Но в связи с тем, что ситуация сейчас у нас непростая, погодная прежде всего, думаю, что нам там делать нечего. Проливные дожди, они, может, и на пользу, но не на сегодняшний день, и дергать там людей по Чернобыльским районам не приходится. Это основная причина, по которой я перенес посещение чернобыльских районов
в этот день мы, конечно же, эту программу, которая запланирована на уровне президента, отработаем, но это чуть позже, может быть, недели позже. Праўда, у Чечерскі раён паехаў 29 красавіка, каб паведаміць людзям, што ў заходніх суседзяў солі няма. Открыли границу для них перед католической Пасхой, ну и Радоница вот через несколько дней. Ну пусть люди приедут с Польши, Литвы, Латвии к своим родным на могилке, как это всегда было. Вы же сами здесь, кто-то отселился, откуда-то переехал, но едете на эту могилку. Разрешил без виз. Так они людей своих не выпускают в Беларусь. Почему? Потому что едут люди к нам, покупают соль. У них нет соли. Великий Запад, богатый Запад, соли нет. И чтобы люди не говорили о том, что белорусы нормально живут, они их просто не выпускают. Вот и вся демократия. А потом отказал нечто няеглае наконт чарнобыльских ильготов. Вам огромная благодарность, что вы в свое время остались здесь жить, что мы с вами немало здесь сделали, и я уже убежден, что почти все вы понимаете, что мы тогда поступили правильно. Спасибо вам огромное. Если у вас есть вопросы ко мне, пожалуйста. Александр Григорьевич, дорогой, мы очень рады вас видеть. Меня зовут Потапенко Екатерина, и у меня есть вопрос. В средствах массовой информации, да и в СМИ мы часто видим и слышим, что в связи с санкциями будут оптимизированы бюджетные расходы. Мы, как жители Чечерского района, очень переживаем, не будут ли отменены чернобыльские льготы. Вы правы, мы оптимизируем бюджетные расходы. И практически постоянно, каждый год. Это не связано с той ситуацией, которая у нас складывается. Это мы привыкли, вот по телевизору видим санкции, санкции, санкции. Не было бы счастья, я говорю, да несчастье помогло. И это возможности. Все, что мы производим, сегодня востребовано на нашем основном рынке в России, в Китае. А ў 2024-25 красавіка быў цалкам заняты ўсё беларускім сходам. І потым на 3 дні знік. А летась у 2025-26 красавіка ён наведаў Менскі аўтамабільны завод, потым паляцеў у Волгаград і цалкам на шмат дзён пагрузіўся ў расійскую тэматыку і наратывы. У 2026 ягоная быццам бы абавязковая чарнобыльская праграма можа быць звязана не столькі з клопатам пра чарнобыльцаў, колькі з магчымасцю вярнуцца да сваёй улюбёнай справы распродажу дзяржаўных земляў і актываў, на што можа ўказваць такі факт. Раптам, але хутчэй за ўсё не выпадкова, у гэтыя ж дні Гомельскую вобласць наведаў узбекскі бізнесовец, прыбліжаны да прэзідэнта Мірзіёева, ягоны гаманец Момінжон Юлдашаў. Таксама пастсанкцыйны расійскі алігарх, даўні падзельнік Лукашэнкі Міхаіл Гуцэрыеў. Абодвух цікавіць прадстаўленне земляў для вядзення аграрнага бізнесу. Чаму на Гомельшчыне? А можа, не толькі на Гомельшчыне? За гэтай тэмай прасочым заўтра. Цынізм падчас вайны не засмуціў быццам бы клапатлівага аб людзях беларускага дыктатара. Ён пачаў прыглядацца да ўкраінскіх земляў, дзе ёсць залежы вельмі каштоўнага і незаменнага для падсанкцыйнага адкрытага акцыянернага таварыства «Керамін». Выкапня. Лукашенко ўжо будуе ланцужок паставак з украінскага Дружкова Данецкай вобласці, хаця той яшчэ, і будзем спадзявацца заўсёды, застанецца пад кантролем узброеных сілаў Украіны, хоць і падвяргаецца пастаянным абстрэлам. Але Лукашенко пацірае рукі. Ён гатовы распусціць свае лапы на чужую маёмасць, а там што будзе, тое будзе. Вообще, это на самом деле это вопиющая ситуация, когда мы видим, что еще с 22 года режим Лукашенко, можно сказать, на самом таком высоком уровне прорабатывает вопросы по аренде месторождений каолина в Украине. То есть территория еще не оккупирована, а режим Лукашенко, там, 22, 23, 24 год, пытался согласовать все вопросы так, что как только она будет оккупирована, можно будет сразу же передать ее в аренду компании, предприятию «Керамин». Падрабязнасці гэтай справы ў нашым заўтрашнім дзённым эфіры на Нехта Плюс. І напрыканцы пра тое, што ўлада, асабліва Міністэрства ўнутраных справаў, вельмі ганарыцца тым, што на Магілёўшчыне правялі унікальны марш кідок. Сілу, вынослівасць і баявы дух дэманстравалі дзяўчаты ваеннаслужачыя. Яны прысвяцілі сваё выпрабаванне Дню перамогі. Дзяўчаты перадольвалі шматлікія перашкоды, у тым ліку і водную, неслі скрыні са зброяю, беглі ў процівагазах, аказвалі першую дапамогу умоўным раненым і транспартавалі іх на насілках. Ці жаночая гэтая справа?
Мы прапанавалі вам навіны Беларусі на Нехта Плюс. Дзякую за ўвагу. Да заўтра.